Мы жывем не тое, каб у краіне цудаў, але ў краіне, у якой існуе вельмі шмат пытанняў, на якія, на жаль, мы не маем адказы. Гэтыя пытанні ўзнікаюць як вынік супярэчнасцяў з дзвюх паралельных рэчаіснасцей. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Бароўкі. На гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства у сучасным свеце і шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі ў выглядзе самых розных выклікаў. Адразу хачу дзякаваць вам за тое, што мы сустракаемся зноў з вами. Дзякую вам за ўвагу, дзякую вам, што вы падпісваецеся на гэты канал. І рабіце гэта далей. Калі хтось яшчэ не падпісаўся, падпісвайцеся, паверце, разам нам будзе вельмі цікава і знойдзем шмат адказаў на розныя пытанні. Так вось, вяртаючыся да той паралельнай рэчаіснасці, а ўласціва дзвюх паралельных рэчаіснасцяў, напэўна, кожны з нас можа заўважаць, што у нас тады як адны робяць сход, і ў іх усё добра, другія сядзяць у вязніцах, яны плоцяць штрафы, і гэта адбываецца акурат дзеля таго, каб вось у тых першых, у якіх усё добра, каб і надалей было ўсё, так бы мовіць, добра. Гэта і ёсць паралельныя Беларусі. Адна Беларусь на ўзор савецкай. Гэта краіна чаркі і шкваркі. Другая Беларусь гэта тая, што цяпер нараджаецца ў цярпенні і болю, ды крычыць ад тога невыноснага болю насілля. Першую Беларусь надалей працягвае будаваць пакаленне, якое як бы не хваліла ўсё тое, што яны робяць, і вось гэту мадэль, якую будуюць, яны не перастаюць мроіць аб тым, каб сваіх дзяцей адправіць як мага далей ад таго, што яны самі збудавалі. З правінцыі жадаюць выслаць у цэнтр, у Мінск, а найлепш, безумоўна, кожны мроіць выслаць за мяжу. І не важна куды, толькі далей адгэтуль. І гэта, шаноўныя сябры, вобраз хворай Беларусі. Гэта вобраз краіны, пра якую зусім нядаўна казаў мітрапаліт на пенсіі біскуп Тадэвуш Кандрусевіч, падкрэсліваючы, што яе трэба лячыць. І сапраўды, нашую краіну, нашае грамадства трэба лячыць. Але каб лячыць і вылечыць, перш за ўсё трэба паставіць правільны дыягназ. І ў дадзены момант я асмельваюся гэта зрабіць. На маю думку, значнай частцы грамадства не стае элементарнай памяці. І гэта ёсць элементарнай гістарычнай памяці. І гэта ёсць такая своеасаблівая і вельмі небяспечная хвароба манкурцтва, пра якое у свой час узгадываў Чынгіз Айтматаў у рамане «Буранны паўстанак». Можна сказаць, што вось гэта манкурцтва сапраўды хвароба вельмі небяспечная. Адсутнасць памяці у чалавека робіць з чалавека жывёлу. І гэта дзвюхногая жывёла з радні булгакаўскага Шарыкава ёсць страшнейшая за вядомых нам усіх драпежнікаў жывёльных, бо маючы мінімум інтэлекта, гэтая жывёла без гістарычнай памяці здольная з прадуманасцю рабіць шкоду нават найбліжэйшым, нават сваім родным, а таксама блізкім.
чалавек, праходзячы шляхам няспыннай эвалюцыі, навучыўся даваць сабе рады з рознымі хваробамі, з рознымі праблемамі. Нават ад страшнай заразы коронавіруса чалавецтва ўжо мае прыдуманых некалькі ратавальных прышчэпак. Ну і з цягам часу, дасць Бог, гэтыя прышчэпкі яшчэ больш удасканалюцца. А вось з беспамятствам не так проста чалавеку даць рады. Думаю, калі б Христос жыў бы ў наш час, то ён бы лячыў чалавека не ад праказы, так як сёння чулі мы у касцёлах, той, хто быў на малітве, чуў, што Христос ачышчае пракажонага, і гэтыя цуды вядомыя на старонках Святога Пісання. Так вось, на сённяшні момант, калі б Христос жыў, ён бы ў першую чаргу лячыў бы не гэтыя цялесныя хваробы, бо з гэтым, дзякуй Богу, цалкам добра спраўляецца медыцына. А вось ён бы лячыў бы чалавека ад манкурства, ад беспамятства, бо гэтая хвароба іна сапраўды вельмі і вельмі небяспечная. І так як некалі трэба было згодна з наказамі Старога Запавету ізаляваць людзей пракажоных, бо яны былі крыніцай небяспекі для ўсяго іншага грамадства. Так і сёння вось гэтыя людзі без гістарычнай памяці, манкурты, яны сапраўды з'яўляюцца крыніцай небяспекі для ўсяго грамадства і для будучыні нават краіны і народу. І гэтых людзей, трэба лячыць. А ўяўляеце, калі вось такі чалавек з адсутнасцю гістарычнай памяці яшчэ выпадкова атрымоўвае ўладу ў свае рукі, што тады можа адбыцца? Тады можа адбыцца катастрофа для ўсёй нацыі, і для краіны. Думаю, калі б у нашай краіне Бог кожнаму вярнуў гістарычную памяць, то і жыццё ў нашай краіне адразу змянілася б. Як, спытаецеся вы? Тады б не трэба было казаць пра мір і супакой, якога сёння, на жаль, няма ў нашай дзяржаве. Нават не трэба было б трансліраваць па тэлебачанні заклікі рэлігійных дзеячоў аб міры. А так атрымоўваецца сёння ў нас, як у прарока Іераміі з святарамі і прарокамі, што дзейнічалі ілжыва, як кажа Слова Божае. А прарок Іерамія, праведнік, пісаў у раздзеле 8, верш 11, чытаем: «І гояць рану дачкі народа майго легкадумна». Гэта пра святароў піша прарок Іерамія, кажучы: «Мір, мір, а міру няма». Бо, вядома, калі толькі казаць пра мір, ніякага міру не збудуеш. Мір не будуецца на прыгожых словах. Гэтага занадта мала, каб збудаваць сапраўдны мір і збудаваць супакой у народзе, у краіне. Трэба звярнуць увагу на праўду і справядлівасць. А пакуль не будзе праўды і справядлівасці, усе заклікі пра мір гэта будуць звычайным пустаслоўем, і ў гэтым не будзе ніякага выніка. Сябры, калі не верыце мне, вось, калі ласка, не падману вас, вось прачытайце у кампендыі сацыяльнага вучэння Касцёлу у параграфе 203 знойдзеце гэтую думку, што мір гэта ёсць плён справядлівасці і ніяк інакш. І пакуль не будзе справядлівасці, гэта значыць, пакуль не будзе закона і не спыніцца насілле, міру таксама не прадбачыцца. Давайце не будзем сабе рабіць ілюзіі. Гэта хіба што другі можна ставіць дыягназ пасля беспамятства, вось тое, што мы жывём у такім ілюзорным свеце і спрабуем рэальныя праблемы вырашаць ілюзорныя, і ад гэтага нічога не атрымоўваецца. Разумеючы, што жывучы ў хворым грамадстве,
І самому можна таксама захварэць, бо калі сапраўды гэта хвароба беспамятства, яна такая страшэнная, кожны павінен пільнавацца і клапаціцца аб тым, каб не захварэць вось гэтай хваробай, не заразіцца гэтай заразай. А таму я таксама вырашыў прафілактычна асвяжыць сваю памяць, і вам таксама прапаную зрабіць тое ж самае. Калі нават вы не хварэеце, да? Калі нават у вас, спадавалася б, нармальная памяць, вы дасканала ведаеце гісторыю, усё адно для прафілактыкі гэта не кепска, прафілактычна. І вось сёння хачу вам звярнуць увагу на аднаго з беларусаў, які быў выбітным сынам нашага беларускага народу і марыў пра Беларусь, якая падпавядала кожнаму з яе жыхароў і у якой не было б варожых раздзяленняў. Да? Бачыце, як гэта актуальна таксама і для нас, хоць гэты беларус жыў стагоддзя таму назад. Гэта чалавек ксёндз Адам Станкевіч. Няхай не палохае вас тое, што я тут кажу зноў пра ксяндза. Гэта тое, што ён быў святаром, яму ніяк не перашкодзіла пазаставацца блізкім да кожнага з слаёў беларускага грамадства. Больш за тое, будучы сапраўдным пастарам, ён быў у стане клапаціцца пра кожнага беларуса аднолькава і клапаціўся пра ўсіх беларусаў. Ён для ўсяго народу меў візію пабудовы свабоднай і незалежнай Беларусі. Ксёндз Адам Станкевіч, вядомы рэлігійны дзеяч, але ж не толькі рэлігійны, таксама і палітычны дзеяч, і культурны, і ў якой галіне ён не прынёс карысці для нашай Беларусі. Арганізатар згуртавання беларускіх святароў, сузаснавальнік палітычнай партыі, якая будавалася на хрысціянскіх фундаментах, гэта БХД. Аўтар дзесятка кніг, выдаўца беларускамоўнага каталіцкага часопіса «Хрысціянская думка», куратар беларускага школьніцтва. Ён таксама быў сенатарам у польскім сейме. І шмат яшчэ чаго іншага можна казаць пра ксяндза Адама Станкевіча. Зрэшты, пра яго шмат таксама кажуць. Яму прысвячаюцца навуковыя працы, навуковыя творы, артыкулы, а нават ствараюцца у памяць пра яго фільмы. Дарэчы, падаецца, Белсад быў стварыўшы досыць добры фільм, вось раю вам яго паглядзець. Але гэты чалавек перадусім, нягледзячы на гэту бурную актыўную дзейнасць, ён быў пастарым, ён быў святаром. І жывучы збольшага у Вільні, давялося яму папрацаваць пад рознай уладай. Працаваў і за часы польскія, працаваў пад польскай уладай, пасля падчас вайны ён працаваў святаром і пад нямецкай акупацыяй, а пасля таксама і давялося папрацаваць пры савецкай уладзе. І кожная з гэтых уладаў, бачучы у ксяндзе Адаме Станкевіча вялікі патэнцыял, нездарма ж ён таксама быў і членам навуковай супольнасці. Хацела кожная ўлада выкарыстаць яго ў сваіх мэтах і схіліць на супрацоўніцтва з імі. Безумоўна, ксёндз Адам Станкевіч не ішоў на супрацоўніцтва з уладамі палітычнымі, таму што ён супрацоўнічаў з Богам і служыў для дабра касцёла Божага. І думаў выключна пра сваю, перадусім, пастырскую дзейнасць.
Ну і таму ён патрапіў у няміласць да кожнай з гэтых уладаў. Так цярпеў і ад палякаў у 30-е гады. Яго прымусова высялялі з Вільні за ягоную беларускамоўную дзейнасць. У 40-е гады падчас акупацыі яго пераследавалі фашысты, а пасля вайны таксама саветы асудзілі яго ў 1949 годзе на 25 гадоў лагераў за тое, што не пагадзіўся супрацоўнічаць, не згадзіўся падтрымаць візію савецкай улады і адмовіцца ад паслухмянасці Ватыкану, стварыць вось касцёл беларускі, а быць паслухмяным Маскве. Конечно, гэтая палітычная візія ніяк не магла укладацца ў галаве сапраўды веруючага каталіцкага святара. Ну і калі не ўкладалася гэта, то савецкай уладзе ўклалася вельмі добра саслаць яго на 25 гадоў у Сібір, у Азерлах. Гэта адзін з лагероў ГУЛАГа. І вось, сябры, я прыгадваю, як бадай у снежні 1998 году, гэта даўно было, атрымліваючы медычную дапамогу ў афтальмалагічным аддзяленні абласной больніцы ў Віцебску, я сустрэўся з Віктарам Сікора. Такі быў лёс. Я знаходзіўся ў гэтым шпіталі, і ён таксама ў гэтую больніцу патрапіў. Некалькі сотняў мы разам жылі ў адной палаце і мелі дастаткова часу, каб пагаварыць. І пры знаёмстве ён адразу на ўсю палату заявіў, што з'яўляецца зэкам. Уяўляеце, вось, вырак быў для яго такі ад савецкай улады, што атрымаў 10 гадоў лагераў. За што, спытаецеся вы? Перадусім за тое, што падчас вайны ён вучыўся у беларускамоўнай гімназіі у паставах. І, вядома, усе тыя, хто вучыўся там, прыналежалі да Саюза беларускай моладзі. Ну і калі ішоў фронт, большасць, конечно, з тых маладых людзей уцякло на захад, а некаторыя пазасталіся ў Беларусі, і яны ўсе былі асуджаныя за антысавецкую дзейнасць. Вельмі часта было так, што нават непаўнагадовых таксама судзілі і сылалі у лагера пасля. Вучыўся ў беларускамоўнай гімназіі, асуджаны. Так саветы трактавалі беларускую культуру. І пасля, калі вось Віктар Сікора даведаўся, што я з'яўляюся д'яканам, тады быў толькі д'яканам, што я, будучы святар, ён мне ўжо паасобку індывідуальна расказаў больш падрабязна тое, як яму жылося ў гэтым лагеры. І таксама узгадаў, што лёс дазволіў яму хаваць славутага нашага земляка ксяндза Адама Станкевіча. Хоць Віктар Сікора не быў каталіком, але ён лічыў сабе за абавязак і за гонар пахаваць каталіцкага святара. Гэта было яго жаданне. Ну і тое, як ён апавядаў, калі вывозілі з бальніцы, пасля бальніцы морг, і з морга вывозілі цела памерлага святара, як ахова, як адпускаючы павозку на могілкі, адзін з ахоўнікаў прабіў грудзі гэтага святара, а іншы ўзяў кувалду і проста размяжджыў галаву гэтага памерлага святара. З такой ненавісцю гэты ахоўнік зрабіў да памерлага чалавека. І Віктар Сікора тады сказаў мне, што я, як святар, мушу паехаць туды, на тыя былыя лагерныя могілкі у ваколіцах вёскі Шаўчэнка, каля чыгуначнай станцыі Тапарок на 50-м кіламетры ад Тайшэта ў Сібіры, туды, дзе пахаваны святар
Адам Станкевич. Так вось, думаю, гэты час настаў, і як Бог дазволіць, то у ліпені 2021 году я арганізую паломніцтва на месца пахавання гэтага святара. Навошта паломніцтва рабіць за 5,5, увага, за 5,5 тысяч кіламетраў аж у гэты азерлах? Ведаеце, без асэнсавання той трагічнай старонкі гісторыі мы не будзем у стане перагарнуць гэту балючую сучасную старонку гісторыі. Каб зразумець падзеі сённяшняга дня, мы павінны звяртацца да падзеяў таксама мінулых часоў. І запрашаю вас, сябры, далучацца да гэтай вандроўкі. Пішыце ў каментарах аб сваіх намерах, хто хацеў бы паўдзельнічаць у гэтым супольным падарожжы, у такой вось экспедыцыі. Я не ведаю яшчэ дакладна, як яна будзе адбывацца, ці гэта цягніком лепш ехаць, ці гэта самалётам. Я думаю, калі знойдуцца аднадумцы, то мы супольна гэта вырашым нейкім чынам. Яшчэ я думаю, што асобна прысвячу яшчэ адно відэо гэтай тэме вандроўцы, паломніцтву у гэты вось Тайшет. Спадзяюся, гэта вандроўка стане добрай аказіяй зрэгенерировать сваю памяць, яе аднавіць, і мы зможам належным чынам вывучыць прыпаднесены урок гісторыі, як той і урок з мінулага 20-го стагоддзя, але і гэты не менш балючы урок з мінулага 20-го году. А найважнейшае, пазнаючы сваю гісторыю, мы зможам авалодаць гістарычнай памяццю, яе паціху вяртаць, пазбаўляцца манкурцтва, ды вылечвацца ад гэтай страшэннай хваробы. Гэта ёсць аздараўленне, вось гэта ёсць перадумова да аб'яднання дзвюх паралельных Беларусі. Я думаю, кожны з нас хацеў бы жыць у нармальнай краіне, дзе няма раздваення, дзе няма паралельных светаў. І вось тут вельмі важна, каб мы зноў ж такі звярталіся да Бога, і няхай Бог лечыць наш народ. І аздараўленне нацыі прыйдзе простое, што мы вернем сабе гістарычную памяць, яе асэнсуем усе падзеі, якія адбываліся ў мінулым, каб не паўтараць памылкі тыя, якія некалі адбываліся. Няхай Бог дае нам аздараўленне ад гэтай страшнай хваробы беспамятства. Сябры, даслухалі да канца. Не забудзьцеся паставіць падабайку, дзяліцеся гэтым відэо ў сацыяльных сетках, пакідайце свае каментары і, безумоўна, падпісвайцеся на канал. Вялікі дзякуй усім вам. Жыве Беларусь! З Богам! Да новых спатканняў!